Прамянёў палючая салома пануе і нясе цяпло. У хаце палескага майстра Татьяны Ярмальчук прыемна пахне жніўнем і свежаю саломай. Адной з самых яскравых з'яў у гісторыі беларускага народнага мастацтва жанчына займаецца ўжо больш за 10 гадоў і прызнаецца, што ў любой самадзейнасці павінен быць творчы запал, натхненне і шанаванне народных традыцый. Если мастер хорошо знает, что он делает, он использует вообще любую солому, полностью любую. Подойти вот так вот со скирды, настягивать себе солому, тот, кто хочет плести, тот, кто хочет это использовать, тот это, конечно, сделает. Творчасць, у якой адлюстроўваецца сонца. Саломаплятенне не просто старажытнае рамяство, а светлыя абожаныя сімвалы. Гэта цікава і надзвычай прыгожа. На гэты раз мы натхняемся работамі Татьяны Ярмальчук, якім прысвечаны юбілейны 20-ты выпуск спецыяльнага праекту тэлеканала «Пінск» «Палеская скарбонка». Когда начинаешь этим заниматься, ты это прямо чувствуешь, что вот связи с землёй, со своими вот корнями, с этим всем.